Купер супраць кота. Жахі адукацыі. Не магу дачакацца бацькоўскага дня ў школе. Гай, коп, я быццам зноў стану школьнікам. Уяві, пісаць кантрольныя, гуляць у выбівалы, есці ў сталоўцы. Можа, я думаю, няўзорны сын тата, але ты здзівішся таму, які я добры вучань. Асабліва, калі ніхто не будзе нічога псаваць. А? Хто выпіў малако? Пора ў пераноску, спадар кот. Панясеш яго да ветэрынара, Мілі? Панясу паказаць усяму класу. Што? Гэты пачвары не месца ў маёй школе. Гэта і мая школа, і я бяру кота. Ні за што. За што? Дзеці, гэта кот, а не канат. Коп, спадар кот будзе з Мілі, а з табой буду я. Вы нават не ўбачыцеся. Але добра. Будзе весела. Мае мазгі бы губка, так і ўцягваюць новыя веды. А мае як бястонная пасудзіна. Чым больш кладзеш, тым больш улезе. Запаўняйце свае пустыя мазгі, чым хочаце. А я ведаю, што будзе матэматыка, фізра, біялогія, маляванне і свабода! Ого, кот такі брыдкі, што і цыбуля расплачацца. Ха-хау! Эй, Бёрд, не махлюй, хто апошні да класа, той смярдзючы бот. Будзе займальна. Вітаю на матэматыцы, я міс Брэніган. Супакойцеся, калі ласка. Так, прабачце. Дзякуй. Ведаеш, я добра цяміў матэматыцы ў тваім веку. Прабачце, зноў. Не прымушайце мяне ставіць вас у кут, спадар. Пачнём з лёгкага. Цягніка едзе з Эмпайр-Сіці ў Буцвель з хуткасцю 70 міль за гадзіну, адлегласць 260 міль. Цягнік Б выехаў з Буцвеля ў Эмпайр з хуткасцю 60 міль за гадзіну, калі яны сустрэнуцца. Хто-небудзь? Я! Лорн? Сустрэнуцца за імкненне да таго, як першы ўрэжацца ў другі, будзе вялікі выбух! Бабах! Мой сын проста геній. Прабачце, не. Куб? Праз 2 гадзіны. Адлегласць дзяліць на хуткасць. Правільна. Малайчына, Куб. Пайшоў па бацьку. Гэта мой зорны дзень, кот яго не сапсуе. А цяпер пазнаёмімся з найлепшым катом у свеце. Адзіны і непаўторны спадар кот. О, дзякуй вялікі, што прынесла спадара коціка, Мілі. А зараз прынясу яго па класе, каб усе маглі пагладзіць. Не, па-мойму, лепш вярнуць яго ў пераноску. І хутчэй. Вось ваши апошнія самастойныя. У цябе стала лепей, Лорн. 52! Перамога! Круто, 90%! Чо, Бёрд, 90%? У мяне 91! 91%! Хо-хо, здорова! Малайчына! Хадзем, Лорн, глядзець не магу на гэтых задавак. Можна ўзяць спадара кота на перапынак? О, не, Мілі, твой небяспечны, непаўторны коцік лепш пабудзе тут. Ты чуў настаўніцу, спадар кот? Яна тут галоўная. Перапынак! Не, пасядзі тут ціхенька.
Тут цалкам обновили абсталяванне, я ўсё пакажу. Там скаладром, ты зможаш, тата. А там трамплін. А гэта машына для трэніровак па бейсболе. Ого, вось бы гэта ўсё і ў мой час тут было. На дзве каманды, гуляем у выбівалы. Рана, прабачце. Рыхтуйся да паразы, Бёртан-лузер. Не сёння, я перамагу. Пачынайце. Трымай! Добры кідок, Куб. Дзякуй, тата. А цяпер Ха! 2 ботанаў адным ударам! Вы сможете? Давайте, покажите им! Ха! А мы вам казали! Хто перапраграмаваў машину? Уставай, Денис, разберемся разом! Куб! Осторожно! Денис! Иди! Без мяне! Я отпомщу! Вось кнопка! Неймоверно, Куб! О, не! Спадар-кот згубіўся! Чаму ў школах карыстаецца гаубіцай для падачы мячоў? Сур'ёзна? Чаму машына звар'яцела? Таямніца! Тата! Спадар-кот пропаў! Таямніца раскрыта! Спадар-кот! Кіць! Што гэта? Нічога, сын. Чаго ты такі нервовы? Кот уцёк, невядома чаго хоча. Мне працягваць? Упэўнены, спадар-кот проста... пахне так смачна. Ужо што, абед? Але мы не знайшлі спадара-кота. Ну, мелю, спадар-кот вернецца, калі сам прагаладаецца. Божачкі! Тосты з яловічынай соусам, дакладна, як ва ўспамінах. Фэ! Здаецца, порцыя яшчэ з тых часоў. Той самы смак. Можа, у іх рэцэпт спытаць? Надта дорага-багата. Не переживай, Куб, што кот зробіць цэлай школе? Ты правда хочаш пачуць адказ? Давай забяру, тата. Мае таксама. Кот! Табе не забраць у мяне шанс паказаць тату, які я добры. Гэй, а ну вярні! Самалёцік ляціць. О, не! Што, Куб захацеў у соусе паплаваць? Так, у соусе з яловічынай. Бойка ежай! Хто першы пачаў? Ён! Не, гэта быў кот. Спадар-кот ежай не кідаўся па яго бездакорныя манеры. Файна, калі я пачаў, я і прыбяруся. О, я ўражаны, Куб. Ты ўзяў адказнасць за свой учынак. Я табе дапамагу. Дзякуй, тата. Ты ж не дасі кату проста ўцячы, га? Не, але адзіны спосаб схапіць кота падрыхтаваць прынаду. Патрэбны толькі ўдалы момант. Вітаю бацькоў на уроку біялогіі. Гэты урок будзе проста захапляльны. Вось і ён. Правядзём дослед на жывёлах. Хто хоча прадэманстраваць здольнасці мышэй выбірацца з лабірынту? Я хачу. Добра, Купер, выходзь. У купавым веку я някепска цяміў біялогіі. Не сумняюся, спадар Бёртан-бургер, але вам лепш перасесці назад, каб не перашкаджаць вучням. Так, спадар. Пачынай, Купер. Тут у нас сакавітыя тоўстенькія мышы, ласы кавалачак для любога кота. Зараз мы... Ай-ой! Попаўся!
Табе дзясятка за вынаходлівасць, Купер. Здарылася нечаканае, але твой кантраляваны выбух загнаў мышэй назад у клетку. Ага, Куп? Гэтым разам не ўцячэш! Ну вось, кот, гульні скончыліся. Гей! Куп, што тут робіцца? Тата, я просто хацеў скончыць свой калаж для насцін газеты. Вельмі крэатыўна, сыне. Ты знайшоў спадара кота! Які прыгожанькі! Ага, а галоўнае, цяпер ён папаўся, а не я. Ганаруся табой, Куп. Сёння ты паводзіўся ўзорна. Што скажаце наконт марожанага? Пасля адбыцця пакарання. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Fishy